гэтым выпуску вас чакае велізарны фэст у цэнтры Менска. Не веру! Гульня квест Дзень Х. Вітаю, я Наста і распавядаю пра цікавыя імпрэзы, які адбудуцца на бліжэйшы час. 13 траўня клуб Ілі Бар прымае свайго цёзку гурт Ілі. Тилили речку тень лили, ты не тилили, Федька, сам налей. Ходят шутки, что вы обовязково можете потрапить на гэты концерт. Жыццё такое зменлівае, што ніхто не ведае, што будзе заўтра. Квіткі каштуюць 100 000 рублёў, а пачатак о 19 гадзіне. У суботу 14 траўня пройдзе гарадская гульня Дзень Х у парку Горкага. Вам предоставляется неверагодная магчымасць цудоўна правесці час з сябрамі і ўсёй сям'ёй. Напружыць лобныя долі, адказваючы на няпростыя пытанні, выпрабаваць сваю логіку і арліны зрок, каб знайсці бясплатны Wi-Fi у горадзе. А таксама нанаў адкрыць для сябе паркі на вакольныя вуліцы сталіцы. Паўдзельнічаць у гульні вельмі проста. Трэба сабраць каманду з 2-5 чалавек, прыйсці ў парк Горкага о 15 гадзіне і зарэгістравацца. А пераможцаў чакаюць падарункі. Удзел у гульні бясплатны. Нагуляліся ў квест? Цяпер можна і музыку паслухаць на фэсце вулічнай музыкі «Месца пад сонцам». Ажно 5 пляцовак, неверагодна, на якіх не спыняючыся будуць граць музыкі з 13 до 22 гадзіны. Не веру! Багата выступоўцаў, насычаная праграма, усіх і не пералічыць. Маленькім тызерам будзе тое, што сваю музыку прадставіць Релікт, Наві, Інтэліджэнсі, Хурма, Мартін С, Вуры, Югаславі і іншыя. Імаверна. Зазірні ў спасылкі, там шмат смачнага. А калі сур'ёзна, гэта будзе вельмі буйны фэст у цэнтры горада. Даўно такога не было. Калі панавала самота і ты не ведаеш, куды пайсці, падпішыся на наш канал і зарэпосці гэтае відэа ў сябе на старонцы. Магчыма, хто-небудзь зацікавіцца і складзе табе кампанію на імпрэзе. Доставай ровар, хадзем катацца. 15 траўня ў нядзелю пройдзе велаэкскурсія таямніцы Лошыцкага парка. Месца сустрэчы цэнтральны ўваход у парк з боку камвольнага. Кошт экскурсіі 70 000 беларускіх рублёў. Студэнтам, школьнікам, пенсіянеру і работнікам культуры зніжкі. Дарэчы, лепей загадзя запісацца, бо колькасць месцаў абмежаваная. З 13 до 17 траўня ў Мінску пройдзе З 13 до 17 траўня ў Мінску пройдзе 4-й міжнародны фестываль тэатру лялек. Сярод тэатраў удзельнікаў тэатры з Беларусі, Літвы, Украіны, Польшчы, Ізраіля і Расіі. Але вернемся да спектакляў на панядзелак. На 16 траўня заяўлена 4 спектаклі. Гуска смерці тюльпан варшаўскага тэатру Бай, спакуса беларускага тэатру лялька, Ваня, казка пра Ваню і загадкавую рускую душу. Як не дзіўна, тэатру Карлсон Хаус, Расія, і мандрагора Мінскага абласнога тэатру лялек Батлейка. Таксама паглядзіце спектаклі на іншыя дні, не абавязкова жа ісці толькі 16-го. Магу з 83,5% упэўненасцю сказаць, што тыя, хто глядзіць нас перыядычна, ўжо ведаюць, якое мерапрыемства будзе наступным. 17 траўня запрашаю вас на вандроўкі ў мінулае. О, зноўку гэтыя вандроўкі. Тэма экскурсіі «Старонкі жыцця да рэвалюцыйнага Мінску». Месца сустрэчы помнік Адаму Міцкевічу. Так, там, насупраць мака на лемізе, дзе ты ясі свой бургер. Пачатак о палове на 19-ю. У сераду наведайце выставу Рыгора Сітніцы «Прыватная археалогія» у Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. Выстава «Прыватная археалогія» – новы творчы арт-праект мастака, які заснаваны на мастацкім даследаванні старажытных артэфактаў нацыянальнай гісторыі, княжацкіх пячатак, манетаў, зброі, плакетак рэлігійнага зместу, драўлянай культавай скульптуры, вайсковага рыштунку. Кошт квіткоў 30 000 рублёў. Таксама 19 траўня прыходзьце на імпрэзу «Позірк» у кавярню «Час». «Позірк» – гэта музычна-паэтычная імпрэза для ўраўнаважаных людзей, дзе вас чакае шмат разнастайнай музыкі. Кожны выступоўца падзеліцца сваім пунктам гледжання, так бы мовіць, позіркам на сусвет. Уваход вольны. Гэта быў агляд мерапрыемстваў на тыдзень. Падпісвайцеся на наш канал, ставце падабайкі. Калі ведаеце пра цікавыя імпрэзы, дасылайце інфармацыю нам на пошту. Больш падрабязна можна пачытаць у апісанні да відэа, а таксама ў нашай суполцы ВКонтакце, да якой варта далучыцца. І будзьце ў курсе падзей. Можна сказаць проста 83%. Докладно. Лидия лечила, а ты скоротись хочешь. Ай-яй-яй. А то ты дадуць. Інфармацыю нам на пошту. Лох. 21 выпуск, я не могу запомнить, куды пальцы.